Президент распачаў рабочую поездку з Гомельшчыны. Першы ў графіку – Мазырскі район. Тут у цэнтры ўвагі Мазыртехсервис. Это агрегат питающий, измельчающий. Уже КГ-6 оно не выпускается, но так как если не ремонтировать, оно станет под забор. Мы ремонтируем, и техника дальше работает. Порядка 250 Да. машин в эксплуатации. Праблема сервісаў сёння выходзіць на першы план. Сучасны трактар або камбайн – гэта ўжо камп'ютар на колах, і паправіць яго ў полі не заўсёды магчыма. Кіраўнік дзяржавы канстатуе і кадравае пытанне. Старая гвардыя рамонтнікаў на заслужаным адпачынку, а маладым не хапае настаўніцтва. Надо привлечь стариков. Они подготовят молодежь, приучат их. Мазыртехсервис – гэта эталон, які Александр Лукашенко параўнаў з сапраўдным заводам. Як адзначыў прэзідэнт, гэта абласны ўзровень, а можа нават і вышэй. Такая база – гэта дорага і амбіцыйна, але менавіта такія вузлавыя цэнтры становяцца кропкамі апоры для ўсяго рэгіёну. Але арыенцір для рэгіёнаў не маштаб, а перш за ўсё эфектыўнасць і даступнасць сервісу ў кожным раёне. Адно з асноўных пытанняў семінара нарады – стварэнне і развіццё райаграсервісаў. Подобные центры должны быть. Я настаиваю, чтобы они были в каждом районе. Маленьком, большом, неважно. По разным направлениям, которые работают. Вертикаль хозяйственно установлена. Белагросервис, облагросервисы и районные сервисы на базе сельхозтехник. Назвать мы назвали, но очень медленно разворачиваемся по их восстановлению, дооснащению, переоснащению, там, где это надо, очень медленно. Поэтому нам надо ускоряться. Складаная тэхніка патрабуе ювелірнага сервісу. Александр Лукашенко акцэнтуе ўвагу. З прыходам у палі высокатэхналагічных машын Гомсельмаша і МТЗ старыя метады рамонту больш не працуюць. Пытанне яшчэ і ў іншым. Часам у гаспадарках махаюць рукой на складаную паломку, і учарашні флагман жніва адпраўляецца іржавець на задворкі. Гарантыйны рамонт і якаснае абслугоўванне ў буйных цэнтрах – гэта заслон супраць элементарнай безгаспадарности. Хорошо, вот гомельчане нас научили, как эти трактора восстанавливать. Из 2-1 или из 3-2 по-разному получается. И они хорошая техника и дешевле, чем новый. Но если так, списали, под забор поставили, мы должны четко дать сигнал на местах.